Вітаю вас, гэта пара. Вялікая інтрыга, што пачнецца ў Беларусі пасля пераабрання Трампа прэзідэнтам. З выбараў тых прайшоў нейкі тыдзень, і ўжо мы бачым тэктанічныя зрухі ў свеце, а якія яшчэ працэсы пачнуцца, і Беларусь зачэпіць гарантавана, а можа быць, Беларусь будзе ў самым эпіцэнтры. Абсалютна зразумела, што новая адміністрацыя Трампа будзе глядзець на Беларусь праз пільны фокус. У гэтым відэа я патлумачу, чаму і што можа пачацца ў Беларусі. Мінулая адміністрацыя Трампа звяртала на Беларусь крайне пільную ўвагу, і гэтаму былі прычыны. Таму што само геаграфічнае месцазнаходжанне Беларусі, яно вельмі важнае. Гэта наканечнік расійскай агрэсіі, паход у сувалкаўскую прастору, гэта з Беларусі, напад на Польшу, напад на Украіну. Амерыканцы, адміністрацыя Трампа ўсё гэта цудоўна бачыла. А вы памятаеце, што адбывалася у канцы 19-го, пачатку 20-го года? Расія схіляла Лукашэнку да паглыбленай інтэграцыі. Яны ўжо тады будавалі планы вайсковага паходу на Кіеў, збіраліся Беларусь браць пад стратэгічны кантроль. І вось люты 20-го года у Менск прыязджае Майк Пампео, шэф трампаўскай дыпламатыі. Дарэчы, экс-кіраўнік ЦРУ. І праводзіць перамовы з Лукашэнкам, што Саша, трэба вырывацца з-пад гэтага расійскага кантролю, трэба праводзіць рэформы, не можна, каб у цывілізаваным свеце быў дыктатар. Мы дапаможам з вуглевадародамі. Пампео, дарэчы, пра той візіт напісаў у мемуарах, што Лукашенка сыпаў тэорыямі змоваў, дурыў яму галавой, прама так і напісаў, даў адназначную ацэнку. І, канешне, не збіраўся ісці ні на якія рэформы. Ну што тады думаў Лукашенка? Што ён правядзе выбары некалькі месяцаў, не будзе Трампа. І хто б мог падумаць, што ў 24-м годзе Трамп трыумфальна вернецца, прытым пад ягоным кантролем Сенат, пад ягоным кантролем Кангрэс, самы ўплывовы палітык у свеце, прынамсі цягам 2 наступных гадоў. І паглядзіце на рэакцыю Лукашэнкі. Толькі перамог Трамп, ён жа разумее, што Лукашенка разумее, у якую сітуацыю уляпаўся, як ён пралічыўся, так? Адразу пачаліся такія хваласпевы, адразу назваў перамогу Трампа подзвігам, так? І раздае на гэты конт інтэрв'ю, вось паслухайце самыя. Трамп, конечно, это мощь. Вот как бы я к нему ни относился, он молодец. Трудно было поверить, что он сможет выиграть. Стреляли, давили, 91 обвинение, посадить хотели и прочее, но он как бульдозер прошелся. И прошелся после того, как он уже поработал вроде бы неудачно. Вроде бы неудачно. Поэтому это его личный подвиг. Але позна піць баржомі, калі ныркі не працуюць, у Лукашэнкі сапраўды з ныркамі, дарэчы, праблемы. Так, у Лукашэнкі адміністрацыя Трампа будзе глядзець на яго абсалютна адназначна. Паглядзіце на лёсы Муамара Кадафі, дыктатара Лівіі, і Саддама Хусейна, дыктатара Ірака. Так? Амерыканцы, па сутнасці, іх знішчылі, аднаго павесілі, другога забілі паўстанцы на капоце пікапа. А здарылася гэта пры ўдзеле амерыканцаў. Пасля таго, як унутры гэтых дыктатур былі развязаныя рэпрэсіі, знешнія пагрозы і размахванне зброі масавага знішчэння. Гэты поўны камплект ёсць у Лукашэнкі. Рэпрэсіі ўнутры краіны. Што самае так стратэгічна, катастрафічнае, это тое, што здаў тэрыторыю Беларусі пад кантроль Расіі. Адбыўся напад на Украіну, Лукашенка саўдзельнік, і пагражаў ядравай зброяй публічна, вы ўсе гэта ведаеце. Таму пытанне канца Лукашэнкі – это пытанне часу, я думаю, што не працяглага часу. Увогуле звярніце ўвагу, якія тэктанічныя зрухі пачаліся. Тыдзень прайшоў ад тых выбараў, што пачало адбывацца, якія сыплюцца заявы. Марк Рюте, генеральны сакратар НАТО, кажа, што все краіны НАТО будуць выконваць, Трамп нас падштурхне, каб там 3% ад валавага ўнутранага прадукта ішлі на патрэбы арганізацыі, то бок НАТО. Это Марк Рюте, калі ён займаў пасаду прэм'ера ў Нідерландах, якраз такі Нідерланды это патрабаванне не выконвалі. Марк Рюте быў лабістам паўночнага потоку-2, праект, супраць якога паслядоўна выступаў Трамп, і зараз робіць такія заявы. Што адбылося ў Нямецчыне, магутная дзяржава, так? Чалец J7. Там развалілася кіруючая кааліцыя ва ўрадзе,
Выборы ўжо там збіраюцца прызначыць на 23 лютага. Ну, слухайце, вот это все з-за выбараў Злучаных Штатаў, з-за таго, што Трамп вяртае ўладу. Все спрабуюць падладзіцца. І Лукашенко спрабуе падладзіцца, міратворац, 5-10, але і да Лукашэнкі дойдуць рукі, і вось чаму. Яшчэ раз паўтаруся датычна месцазнаходжання Беларусі, яно больш чым важнае. Амерыканцы, стратэгічныя эксперты гэта ўсё разумеюць. Напад на Балтыю, на Польшу, на Украіну – гэта ўсё з Беларусі. А няма Беларусі ў расійскай арбіце там ці кітайскай арбіце. Пра розныя варыянты ўжо размаўляюць, но то няма проста тонны праблемаў, так? І таму Захад, канешне, павінен быў інакш дзейнічаць датычна Беларусі, інакш дзейнічаць датычна Украіны, бо гэта ж для іх фізічная пагроза. І для Злучаных Штатаў у перспектыве, дарэчы, досыць блізкай. А вось увага не была звернутая. Я маўчу пра Беларусь. Вось у 2020 годзе і Трамп не спрацаваў. Там свая выбарчая кампанія выходзіла на фінішную прамую ў 2020 годзе. Так? Ім было не да Беларусі, няхай так. Іншы там цывілізаваны свет, шмат было словаў, падтрымка дэмакратыі, 5-10. Ну што яны ў выніку зрабілі? Працягвалі з Лукашэнкам гандляваць, спрычыніліся да экспартнага цуду, так? Дапамаглі рэжыму ўтрымацца. Ну, большай частцы, канешне, Расія дапамагла. Ну, Захад таксама, дарэчы, і Украіна. Таму Беларусь пакуль задушкамі пакінем. А вось то, што здарылася ва ўкраіне ў 2022 годзе, это жудасная стратэгічная памылка, тое, што сатварыў Захад. Паглядзіце на мапу, розніца ў тэрыторыях Украіны і Расіі. Так, яны сапраўды у кантэксце Трэцяй сусветнай вайны хацелі пачаць з Украіны, узяць Кіеў за 3 дні. Такія былі рэальныя планы і атрымалі па зубах, сутыкнуліся з гераічнымі мужнымі украінцамі. Былі вымушаныя выйсці з поўначы Украіны. Ну і што павінен быў зрабіць Захад? Калі ваш геапалітычны праціўнік знаходзіцца ў нокдауне, нельга было даць часу на перадышку, ім трэба было наносіць стратэгічную паразу ва ўкраіне. Расія здзейсніла фальш-старт, зрабіла падарунак, можна сказаць, у кантэксце Трэцяй сусветнай вайны, а вы нічога не зрабілі, не закрылі неба, не перадалі сістэмы супрацьпаветранай абароны належныя, так? Павінныя былі перадаць всю магчымую зброю, войскі ўвесці на тэрыторыю Украіны. Баяліся ядравай правакацыі. Дык зараз рызыкі ўзрастуць яшчэ больш. Это хібная стратэгія. Другі момант, што вось Захад, у прыватнасці Злучаныя Штаты, хацелі выкарыстоўваць Расію як інструмент у барацьбе супраць Китая. Ну, як выкарысталі? Все, Китай, Расія, все ў стратэгічным хаўрусе знаходзяцца в одной звязцы. Расія – это таран Китая. І тут зрабілі жудасную памылку і падставілі не то, што Беларусі Украіну, падставілі еўразвяз пад канкрэтны удар, які не за гарамі. І Злучаныя Штаты, і паспрабуй зараз выйдзе з гэтай сітуацыі. І, канешне, вось гэтая вось зла, Китай, Паўночная Карэя, Расія, Іран і там іншыя краіны разважаюць далучацца ці не далучацца да этой восі. Яны ўжо ўсё, у памкненнях весці вайну яны не могуць спыніцца. Для Пуціна, дарэчы, спыніць усё вайну, там нейкі мір, это канец ягонаму рэжыму. Яны это цудоўна разумеюць, яны не будуць спыняцца. Размова можа весціся толькі, каб прыпыніць вайну, падпампаваць цягліцы, пайсці новай вайной. Такія могуць быць размовы, а так яны не будуць спыняцца. Яны будуць расцягваць Захад па флангах. Так? Ужо вайна на Блізкім Усходзе па лініі Іран-Ізраіль. Я не выключаю, што можа ўспыхнуць у Карэі, Паўночная Карэя, Паўднёвая Карэя, у Афрыцы, на Тайвані, дарэчы, это можа раней, чым чакаюць успыхнуць. Так? У Венесуэле па лініі Венесуэла, Гаяна, там і гэтак далей. Можа быць, Нікарагуа будзе дзёргацца на Коста-Рыку. Вось зрабіць шэраг такіх вось канфліктаў, расцягнуць заходнія рэсурсы, так, і каб вось зла ўмацоўвалася. Вось да чаго дайшла сітуацыя. А все можна было вырашаць тады ў 2022 годзе, але Захад здзейсніў стратэгічныя памылкі, і Трамп той чалавек, які здольны вырашыць вот эту сітуацыю. І што будзе адбывацца, як ён будзе дзейнічаць? Варыянт, на які многія спадзяюцца, но ён абсалютна не гарантаваны, што яны з Пуціным не змогуць, не здолеюць дамовіцца, не знойдуць супольных інтарэсаў.
І тады это асабісты канфлікт, каса на камень, як кажуць. І тады Трамп робіць эмацыйнае рашэнне. Вайскоўцы Злучаных Штатаў з'яўляюцца ва ўкраіне. Уся патрэбная зброя і знішальнікі з амерыканскімі пілотамі, так? І ракеты, і ўдары ў глыб Расіі. Дарэчы, у Нямецчыне ўжо заявілі, што там ужо все, калі зменіцца ўлада, гатовыя таўрусы даваць для ўдараў у глыб Расіі. Ужо такія званочкі ёсць, маюцца, так? Калі будзе нейкі вот нешта кшталту канструктыўнага дыялогу, замарозка вайны, такія размовы вядуцца, ну, то тут варыянт, канешне, калі это будзе проста замарозка, я думаю, все разумеюць, што это небяспечная сітуацыя для Беларусі, увогуле бесперспектыўная, тады ў нас ніякіх шансаў. Ну, падпампуюць цягліцы і новай вайной. Як тады ў 22-м годзе, калі Расія была ў нокдауне, далі мабілізавацца, далі монстру аднавіцца, узмацніцца, і сёння такія рызыкі. Ну, то зараз это вот падобны будзе варыянт. Я думаю, што амерыканцы, вось адміністрацыя Трампа, цудоўна гэта все разумее. Таму любыя замарозкі, это можа быць тактычны ход, і паралельна камбінаваныя яны будуць знішчаць эканоміку Расіі, так? Каб там здзейсніць дэстабілізацыю і ўжо з новымі уладамі дамаўляцца, як там спаборнічаць, процідзейнічаць Кітаю, так? А не так, як выйшла, што Расія ў хаўрусе з Кітаем, у абсалютным, стратэгічным. Таму я думаю, што вот варыянт эканамічнай дэстабілізацыі. І ўвогуле, вось гэты час разборак, вот тут наступіць вельмі небяспечны час для Беларусі. І ўсе беларусы, вялікая памылка, калі людзі думаюць, што все будзе стабільна, нічога не адбудзецца, канешне, адбудзецца. І беларусы павінны быць гатовыя да наступных сцэнароў. Калі саслабяць эканоміку Расійскай Федэрацыі, давядуць яе да дэстабілізацыі, планы ўжо вядомыя, як это можна зрабіць, абнізіць сусветныя кошты на нафту, так, вот 3 гады ідзе вайна, вялікія выдаткі. Тут збіваюць кошты на нафту, это эканамічная дэстабілізацыя, галеча, і не будзе чаго даваць Лукашэнку, все вельмі проста. Лукашэнкаўскі эканамічны цуд, ён жа вельмі просты. Датацыі з Расіі, за якія потым папрасілі карыстацца беларускай тэрыторыяй для нападаў, так? А другое, гэта, ну, вось это вуглевадароды з Расіі. Вось увесь лукашэнкаўскі эканамічны цуд. І калі не будзе чаго даваць, то это эканамічны абвал. Прытым, ведаеце, многія помняць там эканамічныя праблемы там 98-го года. Фінансавы крызіс у Расіі, як у Беларусі, все тут жа абвалілася праз некалькі дзён. Крэйсерскія заробкі былі ў Менску 15-20 даляраў. Я думаю, што многія гледачы памятаюць тыя часы. Ну, санкцый тады не было. Адносна хутка з этой сітуацыі выйшлі. Крызіс 2008 года, крызіс 2011 фінансавы. Расейцы дапамаглі рэалізаваць гэты крызіс, так, каб Лукашэнку ўцягнуць у залежнасць. Крызіс там 14-15 гадоў, это все было просто лёгкі шпацыр. Тое, што будзе, это варыянт у лепшым выпадку 91-го года. Беларусь выпаленая зямля, і все трэба аднаўляць наноў. Няма ў лукашэнкаўскай эканомікі інструментаў, як выруліць гэтую сітуацыю. Самы перспектыўны сегмент у эканоміцы, ІКТ-сектар, ну, сваімі рукамі вынішчылі. Віншую. Таму гэта эканамічны абвал, але гэта не самая вялікая праблема. Усе вы ведаеце, што ў Беларусі плануецца вучэнне Захад-2025. Тут размовы вядуцца пра мір, даруйце, пра нейкія замарозкі вайны, яны вучэнне праводзяць. Для чаго? Я ўжо казаў, што Пуцін все, датычна вайсковых памкненняў спыніцца не можа. І гэта будзе маскіроўка канцэнтрацыі войскаў, а якія намеры я не магу вам сказаць. Што яны збіраюцца? У Сувалкаўскую прастору ісці, пакуль НАТО не падрыхтаваная, паралельна там атакаваўшы Польшу, каб яны там не дапамагалі балтам. Ці яны збіраюцца змусіць Украіну да капітуляцыі, ці паход на Кіеў паўторны рэалізаваць. Украінцы, дарэчы, гэта разумеюць і папярэджваюць, што адразу ж пачнуцца дзеянні ў дачыненні да Беларусі. Вось што кажа Дмітрый Грамакоў, сацыолаг, асоба, якая мае крыніцы ў адміністрацыі прэзідэнта Украіны, ён папярэджвае. Безпека Білорусі сьогодні залежить не від Лукашенка або Росії. Вона залежить від волі українського керівництва
наносити чи не наносити превентивні удари по території Білорусі, по об'єктах, які створюють загрозу військову для України. Коли загроза з території Білорусі стане для нас критичною, ми маємо всі права і можливості нанести превентивні удари. Але зараз такий сценар ви лічите так само вірогідним? Він більш ніж вірогідний, тому що Україна наносила удари по території Білорусі. Нам достатньо згадати ситуацію 22-го року з аеропортом Зябровка, де було знищено декілька одиниць бойової техніки. Нам достатньо згадати ситуацію з літаком А-50, який був знищений на території Білорусі. Ну так, але це була диверсійна праця. Скажімо так, Зябровка – це не диверсійна робота. З моменту там ударів по території Білорусі там пішла деескалація. Там. Але ж якщо ступінь загрози з території Білорусі буде підвищуватися, то це і стане тою причиною, по якою буде порушено це право. Ацэнкі Дмітрія Грамакова досыць мяккія, я лічу, так. Зрабіў ён высновы з больш радыкальных сваіх выказванняў. Ну і мякка выказаўся там удары па вайсковых аб'ектах, па канцэнтрацыі войскаў, па эканамічных аб'ектах Лукашэнкі. Ну, праблема яшчэ і ў іншым, што калі пачнуцца вайсковыя сцэнары, паглядзіце на карту. Неаднойчы ў гісторыі бывала сур'ёзныя нейкія разборкі Беларусі ў эпіцэнтры, знішчальныя наступствы. Так жа можа быць і на гэты раз. А што такое вайна з удзелам пуцінскіх войскаў? Мы ж ужо паглядзіце на відэа ў інтэрнэце. Там, дзе лінія фронта, там, дзе закусіліся, яны ж проста знішчаюць гарады пад нуль, пераўтвараюць у пейзажы месяца. Знішчаюць зусім жывым, з усімі людзьмі, з жывёламі. Вось тактыка расійскага войска. Это, канешне, не дай бог, якія наступствы. Хацелася б іншых сцэнароў, ну вымушаныя гаварыць пра гэтае, таму што это ж ужо адбываецца ў нас пад бокам ва ўкраіне. Трэці момант, на які трэба звярнуць пільную ўвагу. Звярніце ўвагу на тое, што перасталі размаўляць пра ядравую пагрозу. То гаварылі, размахвалі ядравай дубінай, а то перасталі гаварыць, нешта рыхтуюць. Дакладна рыхтуюць сцэнар ядравага удару тактычнай зброі з тэрыторыі Беларусі. Вось такога памеру ядравы зарад, які можна у легкавіку правесці, некалькі такіх можна, так? А магутнасць блізу 1 кілатоны. І все жывое просто вот знішаецца у радыусе 2-3 кіламетраў гарантавана. Ядравая зброя ж патрэбная, каб знішчаць падземныя аб'екты, наземныя канцэнтрацыі войскаў. І удар тактычнай ядравай зброі гутарка не вядзецца, што пасылаюць 1 снарад. Пасылаюць 10 у розныя месцы ці вакол нейкай вот адной канкрэтнай зоны, так, і наступствы цяжкія. А чаму з Беларусі? А для таго, каб удар быў у адказ па Беларусі. Ці вы думаеце, нехта будзе Беларусь шкадаваць, так? І тут абсалютна непрадказальныя наступствы, кашмарныя могуць быць. Вось Хірасіме і Нагасакі не пашанцавала. Прама на гарады, на мегаполісы скінулі бомбы. 200 000 людзей няма. Тэхналогіі развіваліся, зброя, можа быць, это ядравая яшчэ больш знішчальная. І тут мы можам толькі гадаць, якія могуць быць наступствы для Беларусі. Ну, я думаю, што наступствы больш чым сур'ёзныя. І гэта таксама можа быць, а Лукашэнка ўжо не будзе. Лукашэнка будзе дзе-небудзь там у Яснай Паляне, так, всё, ужо пойдзе на пенсію, а удар на сябе прыме беларускі народ. І гэта можа быць. А таму, што які это быў? 19-й, здаецца, год, крыжалом у Курапатах, так? Месца памяці, месца сталінскіх рэпрэсіяў, дзесяткі тысячаў. Ёсць інфармацыя, нават сотні тысячаў закатаваных нашых землякоў, прадстаўнікі інтэлігенцыі, калі яны вот просто знішчалі, займаліся актамі сатанізму, будавалі побач кабакі, знішчалі, значыцца, вывозілі крыжы, займаліся, это ж міліцыя гэтым займалася, правакацыямі, вандалізмам у Курапатах. Это ж сатаністы. Грамадства прамаўчала. 20-й год згвалцілі народ. Ну, таксама вот этой сілавікі, это ж таксама частка грамадства.
Прамаўчалі, праглынулі, яшчэ і радуюцца. Напад на суседскую краіну, столькі людзей загінула. Як бы для многіх і нічога, нармальна. Такая ситуация, чарка, шкварка, живем далей, все нормально. Знішчэнне беларушчыны, знішчэнне асноваў дзяржавы таксама праглынулі. Ну то за такія рэчы, за маўчанне ж трэба і адказнасць камусьці панесці, праўда? Таму я думаю, што працэсы, якія пачнуцца ў рэгіёне, не тое, што зашэпяць Беларусь. Беларусь можа быць у эпіцэнтры, і Беларусь будуць чакаць вельмі складаныя часы. Разам з тым ёсць шансы, што ўсё можа перавярнуцца ў пазітыўны для Беларусі бок, але высновы трэба рабіць. І от як кажуць, ніколі зноў. Карацей, гісторыя з такімі дыктатарамі, здаць краіну пад кантроль сучасным фашыстам, Расія, гэта Кітай, неважна. Я думаю, што ўжо трэба зрабіць пры наяўнасці сённяшняй інфармацыі высновы, каб падобнага не паўтарылася, калі Беларусі атрымаецца адскочыць. Да сустрэчы.